Прывітанне. З вами канал «Свабода Прэміум». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – санкцыі, палітвязні і бізнес. Сёння нашыя госці – рэдактарка выдання «План Б», былая палітзняволеная Вольга Лойка. Вольга, прывітанне. Добрый день. І праўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення Михаил Кирилюк. Михаил, добрый день. Добрый день. Спадарства, учора Злучаныя Штаты і Канада увялі новыя пакеты санкцыяў адносна Беларусі. Не першыя, можна думаць, не апошнія. Гэта нагода, прынамсі нагода, пагаварыць больш шырока пра ўплыў санкцыяў на эканоміку, на бізнес, на грамадства Беларусі. Першая тэза. Санкцыі руйнуюць беларускую эканоміку. Санкцыі шкодзяць беларускаму бізнесу. Калі так, то чаму? Калі не, то чаму? Вольга. Безусловно, частично с этим можно согласиться, особенно в моменте. Санкции после введения действительно могут сильно нарушать производственные кооперационные цепочки, серьезно ставить проблему запчастей, комплектующих, сбыта продукции и так далее. Вопрос весь в масштабах. И вопрос в том, насколько они выбраны, скажем так, релевантно относительно белорусской экономики. Потому что многие скажут, что санкции – это большие возможности для обхода, для схематоза, для того заработка, который зарабатывает не экономика, а нужные люди. Часто это именно те люди, которые как раз и должны были бы оказаться под санкциями. Вот. Потому что, с одной стороны, действительно есть серьезный удар для экономики, допустим, нарушение логистических цепочек поставок калия из Беларуси или проблемы с закупками комплектующих для наших автомобилестроителей, допустим, для БелАЗа, который фактически заместить двигатели Камацу сможет, Камацу, Caterpillar сможет очень не скоро. Вот. Хотя все обещают ему эти двигатели, но пока нет. Вот. При этом это дает определенные возможности. По многим позициям белорусы заявляют, что вот-вот сделают или уже сделали достаточно неплохие импортозамещающие детали, запчасти, компоненты, технику. Да, часто она дороже, часто она менее надежная. Как есть. Да, она есть, и промышленность не встала, экономика не встала, и все не так плохо, как могли бы рассчитывать те, кто считает, что санкции – это хороший инструмент влияния. Михаил, вам слово. Санкции руйнуют белорусскую экономику, санкции шкодят белорусскому бизнесу. То, что Вольга сказала, это сенс того, что она сказала, что яны не разбураюць. Але з яе слова вынікала, што шкодзяць. А вы лічыце як? А я лічу і да, і не. І я часткова згажуся з Ольгай, што у моманце яны могуць падавацца шкоднымі, але калі мы робім выснову аб тым, штосьці шкоднае ці карыснае, трэба параўноўваць, трымаць у галаве ў параўнанні з чым. І калі мы бачым сэнс санкцый з нашага боку у тым, што яны ўплываюць на Лукашенка у той бок, каб змяніць гэты рэжым і вярнуць людзей з-за кратаў і даць магчымасць Беларусі пабудаваць свабодную эканоміку і правую дзяржаву, то нам трэба параўнаць, а што сильней зруйнавала эканоміку Беларусі, эканамічная палітыка Лукашенка на працягу апошніх 30 год, ці санкцыі за апошнія 3 гады. І мне падаецца, адсутнасць рэформаў, безлімітная падтрымка свядома стратных прадпрыемстваў, палітычныя рэпрэсіі, вынішчэнне інвестароў, яны нанеслі беларускаму грамадству і беларускаму падаткаплацельшчыку шмат большую шкоду,
чым любыя санкцыі. Я магу прывесці прыклад, калісьці яшчэ ў 2018, напрыклад, 2019 годзе, калі я працаваў крызісным кіраўніком, да мяне звярнуўся беларускі цэнтр інвестыцый і папрасіў каментаваць, чаму у Беларусі там колькасць інвестыцый зменшылася амаль што до нуля. І тады была, калі хто памятае, я ўпэўнены, Ольга памятае, субсідыарная адказнасць накладалася на ўсіх, у тым ліку на інвестароў. І я спрабаваў тлумачыць падарам з міністэрства, з камітэта па інвестыцыям, што пакуль вы забіраеце ў людзей не толькі тыя інвестыцыі, якія ўнеслі ў эканоміку Беларусі, а пакуль вы забіраеце ў іх яшчэ іх маёмасць, інвестары будуць сыходзіць, яны будуць рэкамендаваць усім сваім сябрам і знаёмым не прыходзіць у Беларусь, а заставацца будуць толькі нехта, хто думае, што іх гэта не дакранецца. Зараз ужо вельмі мала такіх засталося. І таму гэта быў для мяне такі яскравы прыклад, як без усякіх санкцый руйнаваць эканоміку Беларусі. Вось. І тое, што мы назіраем зараз, тое, што казала Ольга, што санкцыі можна абыходзіць, да, іх можна абыходзіць, і шмат хто іх абыходзіць. І гэта праблема слабых санкцый, праблема недастатковых санкцый, праблема, на мой погляд, таго, што, мабыць, еўрапейскія, амерыканскія службы недастаткова пільна глядзяць за спробамі абыходзіць гэтыя санкцыі. І таму так, дагэтуль яны не дасягнулі гэтай мэты. І мы дасгэтуль не бачым перад сабой ні Лукашенка, які там згодны ісці на нейкія перамовы, ні, скажем так, магчымасці для беларусаў выхадзіць з турмы з-за таго, каб пад эканамічным ціскам гэтага нарэшце намагліся. Наступная тэза, якую я прапаную абмеркаваць, паспрачацца, это залежнасць ад Расіі. Калі браць па лічбах таваразвароту, па долі таваразвароту, она зараз ужо закрытая, але тым не менш. Рост навідавоку пасля 2020 году, да таго было дзесьці, здаецца, пад 50, зараз ужо 60, может, нават 70. А калі браць всю лагістыку, так это будзе і шмат. Але, як бы, это вынік санкцый, ці это вынік того, что Лукашенко вот так повел себя в 2020 годзе, ці войны, ці чаго. Вот теза. Санкции впихивают Беларусь, белорусскую экономику у Россию и бизнес, который переключается, отповедно, туды. Михаил, так, не? Я адчуваю, што я сёння буду адказваць як праўнік і да і не, да. Відавочна, усе пералічаныя вамі прычыны маюць месца быць. У маім разуменні, галоўная прычына гэта, разумела, 2022 год. Гэта тое, што Беларусь предоставила сваю тэрыторыю для расійскіх салдат. І зараз у вачах усяго света Беларусь выступае як пасобнік Расіі. І відавочна, цалкам лагічна бачыць, што шмат якія з кампаній пасля вайны адказались гандляваць з Беларусю і адмовіліся шмат больш, мне падаецца, нават чым пасля рэпрэсій 20-го і чым пасля Боінга гэтага спынення. І чым пасля атакі мігрантаў, я пералічваю тыя прычыны, якія вызвалі санкцыі. Відавочна, можна сказаць, што санкцыі штурхнули Лукашенка да Расіі, таму што да яго не застаецца заходняга вектару працы. Але калі адступіць на один крок назад і запытаць, а што здарылася такое, што з імі адмовілась гандляваць Еўропа і Злучаныя Штаты Амерыкі, хаця б не цалкам, але хаця б у нейкай часці. І мы бачым, што гэта відавочна ўдзел у расійскай агрэсіі. І гэта, на мой погляд,
самая істотная з усіх прычын, якіх больш, чым адна. Але зноў гэта прычына ўзнікла не ў 22-м годзе. Не было такога, што Путін змусіў Лукашенка, я нагадваю, можа быць відавочная рэч, не было такога, што Путін змусіў Лукашенка ў 22-м годзе ці ў 20-м. У Лукашенка эканамічная мадэль, яго праграма прыхода да ўлады ў 94-м году, калі хто памятае, упэўнены Юрый памятае, строілася на сувязях з Расіяй, строілася на тым, што мы не робім рэформы, строілася на тым, што мы заставляем заводы працаваць наши стратныя. Уся гэтая эканамічная палітыка будавалася на тым, што вось вам Расія дае танныя энерганосьбіты, і мы за конт яе жывем. І зараз, мне падаецца, вось тое, што мы быццам бы ўсёй краінай пачынаем плаціць за гэтыя невычарпальныя крэдыты, якія мы, дакладна не мы, але Лукашенко ад нашага імя атрымаў ад Расіі. Вольга, ваше меркаванне, все ж таки санкцыі штурхаюць, ці штурхае, як Михаил патлумачыў, з 94-го года Лукашенко в сваёй праграме пісаў, здаецца, першы ці трэці пункт у яго быў, інтэграцыя з Расіяй, рэферэндум быў. А з іншага боку, да 20-го было, здаецца, пад 50, а зараз 60 больш, чым 50, просто арифметично. Да, сейчас больше, чем 60, было где-то 65-67%. Я хочу сказать, что, безусловно, дело и в санкциях, в том числе во многом. Эта зависимость, возникшая благодаря санкциям, некомфортна для Беларуси, некомфортна лично для Лукашенко. Отсюда, помните момент, когда мы отказались от политики треть, Россия, Запад и Дальняя Дуга. Сейчас активно продвигается Африка, Никарагуа, Зимбабве, Гвинея и так далее. Да, очевидно, некомфортные, как минимум за счет очень сложного логистического плеча. Это очевидно, потому что зависимость от одного российского рынка очень некомфортна, потому что там диктуют условия собственные производители, потому что условия хозяйствования, как бы Лукашенко не обнимался с Путиным сейчас, все равно неравные, потому что газа по цене Смоленской области у Беларуси как не было, так и нет. Потому что есть китайцы, есть турецкие производители, которые, может быть, чуть менее дружественные формально, но на российском рынке чувствуют себя очень вольготно. И еще здесь я бы хотела сказать, что проблема с санкциями в том, что у Беларуси и России не одинаковые санкции. Да? И с одной стороны, Беларусь попала в очень некомфортные для себя условия. С другой стороны, есть, допустим, многократный рост легковых автомобилей через Беларусь в Россию. Да? То есть есть схематоз, на котором те, кому надо, заработали очень большие деньги. И фактически зарабатывали больше года. Тоже немножко странно, да, что только когда импорт в Беларусь из Евросоюза превысил 8 миллиардов евро, вспомнили, что, господи, а что же происходит, да? У нас вроде санкции, у нас вроде бы отношения ухудшились. А оказывается, у нас в несколько раз выросли поставки люксовых или просто дорогих легковых автомобилей. Да? Ольга, я вас перапыню. Вот якраз, да рэчы, на гэтым тыдні ці на мінулым якраз Еўразвяз прыняў на ўзроўні Еўракамісіі пастанову, рэкамендацыю ўсім ввести законы по криминальной отказности за обиход санкций. Это все не обовязково хутка отбудется, на год фактично, але тым не менш, гледзячы па ўсім, гэта будзе. Але гэта будзе ўведзена і будзе яшчэ далей впихваць Беларусь туда, на ўсход, до ўсходніх братоў, не? Будет. Будет, безусловно, да. И наша сейчас не то чтобы проблема, но особенность в том, что мы оцениваем санкции в моменте, а Запад никуда не спешит. Это все будет медленно, это все будет душить постепенно, но будет. И как бы не хотелось многим, да мы сейчас тут придумаем, да, вот придумали классную схему летать через Евросоюз в Стамбул, да. Сейчас еще тут нам 1-2 арабских перевозчика придет, и нам вообще ваши санкции авиационные без разницы, да. И эта лавочка закрывается. Вот эти лавочки закрываются. Китайские банки, которые проводили платежи все эти годы, последние 2, да, Америка напомнила про свои вторичные санкции, и Китай включился.
Проблема Беларуси и России в том, что они недооценивают вот это медленное, последовательное, удушающее, такое очень вялое европейское бюрократическое влияние. Да? Мы тут хорохоримся, мы пытаемся, что мы тут в моменте тут обошли, там обошли, а оно работает в долгую. А вот яшчэ як бы это наступная теза, як бы ці працуе в долгую ці як. Вось тэза палягае, што санкцыі не вядуць да змены паводзінаў рэжыму Лукашэнкі і не паўплываюць на яго. Умоўна кажучы, было там некалькі соцень палітвязняў, 500, здаецца, да, там 21. Вот ввели санкцыі. Ну, 1400. Вот як бы гандлявалі там, калі вы памятаеце, в 19 годзе Лукашенко брыкался, каб товарныя потокі были переключены с балтийских портов на Усть-Лугу. Его тиснули, а он не брыкался, ну, как умел. Тогда умел, тогда мог. А потом, ну, сам Владимир Владимирович, коли ласка, откройте Усть-Лугу, дайте Усть-Лугу, побудуйте. Ну, коли ласка, побудовали. Так вот, як бы в долгую Вольга спрацуе калі-небудзь? Сами санкции как отдельный инструмент, безусловно, нет. Но это же сигнал не только для Лукашенко, ведь будет кто-то после Лукашенко, по моим ощущениям, будет скоро. И это очень хороший сигнал для того, чтобы учитывать это как очень серьезный фактор безопасности, фактор отстройки Беларуси от России. То есть я думаю, что в любом случае это сработает, хотя некоторые виды санкций я, допустим, принципиально не поддерживаю. Допустим, санкции, влияющие на авиационную безопасность. Я считаю, что таких санкций быть не должно. Потому что если что-то случится с самолетом, который везет белорусов, неважно куда, туда, куда можно, туда везет, это проблема, да, не Лукашенко летает на этих самолетах. Самолет Лукашенко, наверное, последний пострадает от этих санкций. Но сработает, да, я уверена, что сработает. Масштабы слишком велики, чтобы не сработать. Возможно, Лукашенко уже просто не может снять ногу с педали газа, он уже просто несется в стену, как есть. Он не думает в долгую. Да, это вот показательный момент был на закладке капсулы в основании больницы. Да, какие 4 года? Как 4 года? Надо как максимум за 2 построить. Да? Мне кажется, это внутреннее ощущение, что нет таких сроков уже. Да? Это уже мышление очень краткосрочное у него. Возможно, он уверен, что он еще продержится. Но тот, кто придет за ним, он должен думать длиннее. Михаил, а вот як, на ваш погляд, гэтыя санкцыі могуць спрацаваць, я бы сказаў, не эканамічна, а вот, так сказаць, сацыяльна-палітычна можа назваць. Вот вы ведаеце ж бізнесоўцаў, працавалі з імі в Беларусі, працавалі з іх праблемамі. Вот можно себе уявить, что, я не ведаю, Машенский там, кто-нибудь инший, вот приходят в кабинет Лукашенко и говорят: Александр Григорьевич, уже так хреново с экономикой, знаете, что надо что-то соступать, надо, может, политвязнев вызволять, может, русским что-то сказать, что хопить уже тут, пастись, яшчэ что-нибудь. Ці это ввогуле немагчыма. Его посадят как чижа и будет сидеть. И все. А сам Лукашенко, ему скажут: Александр Григорьевич, так падает там ВВП там. Это просто лухта. Я слушать не хочу, как он сказал недавно на нараде. Для вас санкций нема. Это не ваша справа, я буду вырашать. А то, что людям жрать нечего, значит, не будут жрать. Вот и все, так сказать. Посадят еще там 10 тысяч, и норм будет. Нет, не так. Глядзіце, па-першае, у нас не такая сітуацыя, што людзям жраць нечага, так? Усё ж такі ў Беларусі людзям жраць нечага у турме, так? Дзе людзей могуць не карміць, не паіць, могуць біць, да, там Ольга больше за мяне можа расказаць, які там паёк, і ці можна там выжыць, калі табе перадачу не даюць, да, там, я думаю, што не вельмі зручныя там умовы, калі параўноўваць з там еўрапейскімі турмамі, так? Але гэта не прычына санкцый. То бок, тут якраз такі працуе тое, што
накладваюць санкцыі, вось апошні пакет, да, большасць з іх гэта тыя прадпрыемствы, па якім ёсць інфармацыя, што яны дапамагаюць Расіі ваенным чынам. Ці там нейкія запчасткі робяць, ці дапамагаюць абысці санкцыі. І тут як закраналі, і гэты пакет ён будзе заўсёды, пакуль Беларусь падтрымлівае Расію. Вось тут гэта тое, як Захад адказвае на вайну. І да, Ольга правильно отметила, что есть дыры ў санкцыях, у нас есть там цэлыя напрацоўкі па тых момантах санкцыях, якія ўведзены ў Расіі, не введзены датычанні да Беларусі. І так это праблема, гэта робіць Беларусь таким квазі-офшорам для Расіі, тое, што Расія не можа атрымаць напрост, яна можа атрымаць праз Беларусь. І гэта праблема да Захада, гэта праблема нават на палітычным узроўні, я лічу, данесці да Захада, бо яны вельмі цяжка разумеюць, як это так. Вось мы накладаем, у іх таксама ёсць гуманітарны погляд. Да, вось у нас ёсць факты, што большасць беларусаў супраць Лукашенка, што большасць беларусаў супраць вайны. І што на іх накладваць санкцыі? І гэта праблема, тое, што вельмі доўгая цепочка для тлумачэння, што але калі іх не накласці, то гэты рэжым будзе яшчэ дольш, і яшчэ дольш будуць людзі пакутаваць у турмах. І вось, для мяне заўсёды ёсць выбар, калі нема, вельмі рэдка ў бізнесе ёсць рашэнне він-він, да, а ёсць рашэнне, дзе ты несеш вялікія страты і не вельмі вялікія. І калі ў мяне, скажем так, ёсць выбар, да, калі я рыхтую сваю пазіцыю, чым мы лепш мы будзем ахвяраваць, да, тым, што нехта з бізнесменаў там са сваім капіталам у 100 мільёнаў і штогод там выручкай, напрыклад, 20 мільёнаў заробіць 19 ці 18 ці 17 згодна з санкцыямі, да, але можа быць хто-небудзь з палітвязняў дзеля гэтаму прасядзіць там на хаця б на адзін дзень менш. Мне падаецца, гэта нармальны маральны выбар для нас, і мы маем права і недзе нават абавязаны яго рабіць на гэтую карысць. Таму што і так я падтрымліваю Ольгу ў тым сэнсе, што толькі праз санкцыі немагчыма змяняць рэжым, але без санкцый, мне здаецца, калі вось уявіць, што заўтра іх адмянілі, і нават такіх недасканалых, якія яны ёсць зараз, іх увогуле няма, но гэта будзе рэжым Лукашенка мацнейшы, значыць, і прававая сітуацыя ў нас у стране пагоршыцца. Значыць, Лукашенко будзе разумець, можна катаваць людзей, нічога цябе не зробяць. Значыць, кіраўнікі прадпрыемстваў, якія звальнялі людзей па палітычных мэтах, яны будуць разумець, ты можаш гэта рабіць, ты можаш гэта не скрываць, твою прадукцыю будзе скупляць Еўропа. Ну, welcome, табе зялёнае святло. Ці будзе лепш ад гэтага людзям у Беларусі? Ну, я упэўнены, што не. Ну і, дарэчы, магу сказаць наконт таго закона, што абмяркоўвалі так, у Еўрапарламенце ён уводзіцца, але ў Еўропе ўжо ёсць і даўно працуе крымінальнае заканадаўства, напрыклад, за падробку дакументаў. І калі вы паглядзіце нейкія спецыялізаваныя праўныя рэсурсы, дзе праўнікі, а насамрэч гэта вялізныя аддзелы камплаенсу у вялізных міжнародных карпарацыях, якія працуюць там з аднаго боку на тым, як лавіць тых, хто санкцыі абходзіць, а з другого боку, каб не даваць паймаць, судовыя працэсы ўжо ідуць. Іх уже дзесяткі, калі не сотні, па ўсёй Еўропе. І гэта, не трэба думаць, што нам трэба яшчэ чакаць паўгады, калі гэта заканадаўства запрацуе, бо яно працуе ўжо. Ужо працуе, ужо ловяць людзей, ужо накладаюць штрафы на кампаніі. Проста гэта не напісана там у рашэнні суда за абход санкцый, як будзе напісана пасля таго, як гэты закон з'явіцца, а напісана за падробку дакументаў, за фальшывыя дадзеныя.
Але я так, Михаил, але я так зразумеў, што і вы, і Вольга гаворыце пра тое, што эта сістэма кантролю працуе недастаткова і, адпаведна, як бы санкцыі можна абыходзіць. Ну, Юрий, як заўсёды у нас, што ў Беларусі ўсіх забойцаў поймалі, ці ў Амерыцы, ці ў Швейцарыі, ну, недастаткова, да, і там ёсць крымінал, ну, ні ў адной краіне свету нема там на 100% пераможнага крыміналу, ні ў адной галіне, да, у Еўропе ёсць секс-трафік, у там Амерыцы ёсць там забойствы, мас-шутінг, нідзе гэта не пераможана на 100%, але яно працуе. Так, як можа. Яшчэ одно пытанне, гэта якраз палітвязні. Вот Ольга была палітвязнем, многія застаюцца палітвязнямі. Ці можна пры дапамозе санкцый дамагчыся вызвалення часткі палітвязняў ці ўсіх палітвязняў? Ці абмяняць адмену санкцый, ці аслабленне санкцый, замарожванне санкцый на палітвязняў? Ну, у нас ёсць досвед гісторыі. 8 год і 15-16 год. Так і было, і менавіта на гэта абмянялі. І тады механізм, про які вы казалі, Михаил, што Лукашенко выпусціць санкцыі, скароціць, а он, ага, а я яшчэ пасажу 10 тысяч. Ну так не было ні в 8-м, ні пасля 16-го. Але можа зараз і будзе. Вот вам пытанне, тэза, вы згодны, што скарачэнне санкцыяў, скажам, ці скасаванне не можа прывесці да вызвалення палітвязняў. Згодны, Михаил? Ведаеце, што мне падабаецца ў гэтым сэнсе параўнанне, якое не рабіла Ольга, але не толькі Ольга, яшчэ эксперты, што вось это быццам бы як абмен закладнікаў. Я згодны, што калі там рабіць аналіз іх правового становішча, то гэта хутчэй людзі больш напамінаюць мне закладнікаў там у Хамаса, чым палітвязняў. Бо сэнс іх трымання, магчыма, адзін з гэтых, да, каб у яго быў інструмент да гандлю. І ведаеце, што? У мяне выснова такая, што калі б гэта спрацавала, то трэба санкцыі не паніжаць, а падвышаць. Бо зараз, ну, на тым узроўні, што яны ёсць, ну, мы бачым па дзеяннях Лукашенка, можам зрабіць выснову, што, ну, ён не лічыць гэты ўзровень санкцый чымсьці настолькі балючым для сябе, каб пачынаць гандаль. То бок, калі мы яго яшчэ знізім, ну, то бок мы фактычна, я лічу, пагоршаем становішча людзей, тому што мы пазбавім іх надзеі, што у нас ёсць нейкія інструменты іх вызваліць. Вось, і з гэтага боку гледжання, мне здаецца, ну вось, калі браць аналогію ВСУ, калі браць аналогію Ізраіля, да, яны мянялі на каго? ВСУ мянялі на кума Пуціна, да, сваіх людзей. У нас няма ў закладніках ні Карпенкова, ні Терцеля, да, у нас няма такіх фігур, у нас няма сваёй арміі, да, на жаль. Ну, у нас вогуле няма нічога, бо мяняць, здымаць і гэтак далей можа Захад. Ну, мы з вами не ў Брюсселі сядзім, в Еўракамісіі там ці не ў Вашынгтоне. То бок трэба нам працаваць над тым, каб знайсці метад павялічыць ціск. Таму што калі мы на гэтай стадыі перагавораў можам сказаць, што ну все, мы здаёмся, ну тады магчыма гэта будзе яшчэ пагаршаць сітуацыю людзей. Бо ізраільцяне таксама мянялі на кагосьці. І калісьці Лукашенко прапановваў нават там сур'ёзна ці несур'ёзна, рабіў прапанову, што там памяняю пачабута на латушка, але не ўсяго, але не толькі латушка, а ўсё адна, там не трэба ці ўвесь кабінет, каб на аднаго пачабута. І тады, наколькі я памятаю, Павел Павлович нават нешта адказваў, што ён гатовы быць паменяны, да, але таксама не на толькі аднаго пачабута, а можа быць там на усю колькасць палітвязняў. Ну, то бок мы бачым, што пакуль што у нас мы не дайшлі да той кропкі, калі гандаль дасягнуў неабходнага нам узроўню, калі ціск дасяг нам неабходнага ўзроўню для пачатку гэтага гандлю. Вольга?
Я хочу сказать, что, во-первых, давление растет, и мы можем немножко пропустить даже тот момент, когда нам кажется, что еще нет, а на самом деле уже да, уже какие-то болевые точки перекрыты. Во-вторых, да, я считаю, что это может быть элементом торга, если знать чувствительные моменты, если знать возможности тех, кто попал под персональные санкции. Вот смотрите, на примере России можно объяснить, да, то есть мы называем условного Авина Фридмана там кошельками Путина, в итоге они отбиваются от санкций, и получается, что либо они не кошельки, действительно в отношении них была допущена ошибка, либо мы не использовали их потенциал. То есть для того, чтобы с них сняли санкции, они должны доказывать и то, что они не кошельки Путина, не кошельки режима, и то, что они, если они все-таки кошельки, могли бы быть какими-то посредниками в плане освобождения людей. Да? Если они могут внести свой вклад, допустим, чтобы Карамурзу освободили или как-то послабление ему допустили, этот тоже инструмент надо использовать, как и инструмент, допустим, допуска на Олимпиаду. Я считаю, что за допуск на Олимпиаду наших спортсменов должны были выйти люди, допустим, из гуманитарного списка сидельцев. Да? То есть я не против того, чтобы наши спортсмены что-то прыгнули или в теннис поиграли на Олимпиаде, но как бы ответным жестом доброй воли, условным, да, я бы считала, что тяжело больных, многодетных можно отпустить. Да? То есть мне жаль, когда получается, что и санкции сняты, да, со спортсменов или с бизнесменов, и ничем не помогли мы сидельцам, потому что говорили, что как вот мы можем обменивать спортсменов на сидельцев. В итоге никак. В итоге спортсмены едут, сидельцы сидят, и все вроде бы как в порядке. То есть я считаю, что любые поблажки должно быть понятно, в каких случаях они будут допустимы, и важным условием должно быть содействие в этих переговорах по сидельцам. И да, нащупывать вот эти тонкие чувствительные места, да. Это постепенно делается, это заметно. Добро, дякую великие. Да, Михаил, коли ласка. Я бы сказал, что тонкие чувствительные места, они для экспертного сообщества, они довольно очевидны, да, только просто они требуют мер, которые экономический ущерб наносят самому Евросоюзу, да, то есть тут стоит признать, что Беларусь, она транзитная страна, идет транзит с Китаем, да, то есть давайте сделаем полную блокировку товаров, как предлагают некоторые политики. Но Евросоюзу самому это сделать непросто, поскольку это влияет серьезно на бизнесы Евросоюза. И поэтому у нас здесь есть два ограничения, да, и сверху, и снизу, и с восточной стороны, и западной, между которыми устанавливаются эти санкции. Еще один момент хочу сказать, что мы обсуждаем, как будто у нас есть неограниченный набор инструментов, а он на самом деле ограниченный, да. У нас есть вариант ничего не делать, у нас есть вариант применять санкции, и следующий вариант, если не санкции, то что? У нас идет война, в которой Беларусь немножко участвует на стороне России, и это по международному праву дает возможность Украине наносить ответные удары, в том числе на территории Беларуси. То, что Украина до сих пор это не сделала, это счастье для нас, и спасибо, что они не эскалировали до той степени. Но в связи с последними заявлениями Лукашенко, это мне не кажется уже, к сожалению, какой-то фантастикой. Поэтому, если, например, сейчас Запад снимает все санкции с Беларуси, войска продолжают российские приходить в Беларусь для нападения на Украину, что Украине останется сделать? Тогда только это. И я бы, разрушительную мощь тут даже сравнивать нельзя. Поэтому, к сожалению, у нас выбор, да, сейчас между не очень плохими и очень плохими инструментами воздействия на тех людей, которые в нашей стране власть захватили. Добре, дякую велике. Я нагадаю, що з нами була журналістка Вольга Лойка і правнік Михаил Кирилюк. А за тим, як будуть розгортуватися події далей, у тим ліку і
у сферы санкцыяў, вы, шаноўныя гледачы, можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння.